панадворак занесла снегам. Мама Му разам з іншымі каровамі была ў кароўніку. Гаспадарова жонка упрыгожыла в акно кароўніка зоркай. Дзеці збудавалі снежны ліхтарык. Гаспадар прыцягнуў з лесу ялінку. Набліжаліся каляды. Крумкач сядзеў у сваім ложку і спрабаваў чытаць газету. Эх, чаму крукамчоў так зімна і цёмна? Карр, каб я толькі ведаў. А ў кароў заўсёды цёпла і светла. Бубнеў ён сабе пад нос. Лоп, лоп, лоп. Крумкач паляцеў да кароўніка. Крумкач змёў снег з вакна і зазірнуў усярэдзіну. Ошчыкніце мяне за пёркі! Што гэта яна там робіць? Сказаў ён. Мама Му скакала ўгару долу. Мама Му пыхкала. Прывітанне, Крумкач! Заходзь, калі ласка! Карр! Навошта ты тут скажаш? Каровы мусяць стаяць і жаваць жвачку ў цішыні і спакоі. Мама Му азірнулася навокал. Шш! Гэта сюрпрыз. Калі я так буду скакаць, то ў мяне з малака атрымаюцца вяршкі. Гэта будзе выдатная неспадзяванка гаспадару заўтра зранку. На каляды. Крумкач утаропіўся на маму Му. Вяршкі з гаспадара? Цудоўны вечар! Я маю на ўвазе калядны вечар. Карр! Чаму ж ты маўчыш? Каляды! Ужо заўтра! Крумкач пачаў скакаць сюды-туды па кароўніку. Раптам ён спыніўся перад мамай Му. Чаму гэта я тут скачу? Не ведаю, ты казаў калядны вечар. У мяне ж няма ніводнага падарунка для мяне. Што ж цяпер рабіць? У мяне аддымуцца крылы. Але Му, як гэта для цябе? Як жа ты дорыш падарункі самому сабе? Крумкач працягваў скакаць. Ну, вядома, а як жа інакш? Бо іначай я ніколі не атрымаю ніводнага падарунка. Усё, я спяшаюся, я паляцеў да хаты. Бывай! Крумкач пачаў збіраць падарункі. У яго было шмат розных пакуначкаў, а таксама старых газет, мяшэчкаў ды старых абгортак ад падарункаў. У кожным куточку у Крумкача ляжалі розныя рэчы. Ён зазірнуў у скрыначку, дзе ляжаў хлеб. Кубік лега! Гэта мне даспадобы! Крумкач загарнуў яго ў паперу ды заляпіў. Потым ён усчаў корпацца ў скрыні з інструментамі. Скрылі каўбасы! Цудоўны падарунак! Крумкач зазірнуў у шафу пад сталом. Лупа! Цудоўненька! Можна падараваць! Вядома! Гэта ж мне самому! Хе-хе! Крумкач лётаў па сваёй хатцы і вышукваў усё новыя і новыя рэчы. Потым ён загортваў, залепліваў іх ды прамацоўваў надпісы. «З калядамі! Крумкачу ад Крумкача!» напісаў ён на кожным пакуначку. Крумкач быў стомлены, але задаволены. Ну вось, цяпер каляды могуць надыходзіць калі заўгодна. Дабранач! Ён уздыхнуў і заплюшчыў вочы. Надышла ноч, і месяц заззяў у небе. Але Крумкач не мог заснуць. Ён пазіраў на падарункі. Тады заплюшчваў вочы, пазіраў на гадзіннік, зноў заплюшчваў вочы, соўгаўся па ложку, пазіраў на столь. Карр, я болей не магу трываць! Крумкач вылецеў з ложка і пачаў разгортваць пакункі. З калядамі, Крумкач! Дзякуй! Калі ласка, гэта табе, Крумкач! О, які цудоўны падарунак! Шчыры дзякуй! Гэта ж тое, што я і хацеў! Урэшце Крумкач плюхнуўся на стос з абгортак. З вакна было чуваць, як праспяваў певень. У кароўніку было цёпла і светла. Па радыё спявалі калядныя песні. У
кароў на рагах блішчэлі гірлянды. Грук, грук, грук! Крумкач пагрукаў у акенца. Мама Му вельмі ўсцешылася. Прывітанне, Крумкач! Залятай да нас у цяпло. Зірні, нам паставілі сапраўдную ялінку з маленькімі падаруначкамі. Гаспадар пачаставаў нас смачным летнім сенам. З калядамі, Крумкач! Крумкач выглядаў жахліва. Каляды, канец, усё, жах! Цяпер цэлы год трэба зноў чакаць калядаў? Мама Му пазірала на яго вялізнымі вачыма. Што здарылася, Му? Але ж сёння ёсць калядны вечар, Крумкач. Крумкач заляцеў у кароўнік. Дык я ж устаў уначы да разгарнуўся свае падарункі. Ай-ой, няўжо? Пашкадавала яго мама Му. Ніхто не клапоціцца пра Крумкачоў, я заўсёды гэта паўтараю. Толькі я памятаю пра самога сябе. Эх! Крумкач апусціў крыўц. Пачулася за вакном. Крумкач ажно падскочыў на месцы. Што? Хто там грукае ў акно? Я ж ужо тут. У мамы Му быў загадкавы выгляд. Куры праз вакно пачалі залятаць у кароўнік. Крумкач забіўся ў кут. Мама Му! Што яны тут робяць? Яны мусяць быць у курніку і несці яйкі. Гэта сюрпрыз, калядны падарунак табе, Крумкач. Мне калядны падарунак? Здзівіўся Крумкач. Спадзяюся ж, гэта не куры і не вяршкі і не яечня? Не, я палецеў да хаты, бывай. Пачакай, Крумкач, гэта не вяршкі і не яечня. Зараз мы выцягнем мой ровар. Кар! Ты што, хочаш падарваць мне свой стары ровар? Ушчыкніце мяне за пёркі. Мне ён зусім не патрэбны. Роварам мы поедем до твайго каляднага падарунка. Заплюшчы вочы. Паехалі. Мама Му паехала праз цёмны лес. Крумкач уладкаваўся на стырні ровара. Не расплюшчвай вочы, пакуль я не скажу, папярэдзіла мама Му. Яна спынілася пасярод лесу перад вялізнай елкай, на якой была хатка Крумкача. Раз, два, тры, сюрприз! У мгновенне на ялцы запаліліся сотні маленькіх агеньчыкаў. Увесь лес зазяў. Крумкач аслупянеў. Мама Му, моя ялка, яна ўсё зяе! Вясёлых калядаў, Крумкач! Гэта твой калядны падарунак, пяшчотна сказала мама Му. Але як вы гэта зрабілі? Куры дапамаглі мне прымацаваць свечкі, яны ж умеюць лётаць. Крумкач стаў на стырню і звярнуўся да мамы Му і курэй. Ён урачыста пакланяўся. Карр, я маю на ўвазе, дзякуй вам, дакладней дзякуй вам усім вялікі. Куры ветліва захвохталі. Мне трэба злётаць да хаты, закрычаў Крумкач і паляцеў да сваёй хаткі. Усярэдзіне было вельмі светла ад агеньчыкаў на ялінцы. О, як светла, і нават неяк цеплей, карр, запраўдасць цеплей. Крумкач нешта выцягнуў з насценнага гадзінніка. Зараз ты заплюшчвай вочы, мама Му. Пачакай, я не... Маўчы, карова, я сказаў, заплюшчы вочы. Прамовіў Крумкач і выцягнуў свой падарунак. Гэта быў прыгожы званочак, які ён падчапіў на шыю маме Му. Віншую цябе з калядамі. Я знайшоў яго ўлетку. Мама Му зірнула на званочак. Які прыгожы! Дакладна такі самы быў у маёй мамы. Яны сядзелі ды пазіралі на Крумкачову ялінку. Куры паснулі на галінках дрэва. Сняжынкі ціха падалі на зямлю. Агеньчыкі на ёлцы прыгожа зіхацелі. Мама Му крыху дзынькала сваім новым званочкам. Гэтым ціхім вечарам святым
так утульна мне з сябрам сваім. Як цудоўна, Крумкач, ты і я, прыгажосцю поўніцца зямля. Спадаров гроші збирали, коляда, ой-я. Коляда, ой, коляда, ой. Задало снігом батонце, народилося святковище за сонце, коляда.